Па данных сацыялагічнага даследавання, у вобласці курыць амаль 28% насельніцтва ва ўзросце ад 16 гадоў. Перад рэгіёнам стаіць сур'ёзная задача знізіць узровень ужывання тытуню ў 3 разы. Змяніць сумную статыстыку можа кожны. Трэба толькі адмовіцца ад згубнай звычкі. Агітацыю па барацьбе з тытунём спецыялісты Цэнтра гігіены і эпідэміялогіі разгарнулі на цэнтральным чыгуначным вакзале. Дарэчы, ён знаходзіцца ў пераліку месцаў, дзе забаронена курэнне. Тут з тымі, хто яшчэ не адмовіўся ад шкоднай звычкі, праводзяць прафілактычныя гутаркі, раздаюць лістоўкі і расказваюць пра наступствы ўжывання тытуню. Это заболевания органов дыхания, бронхиты хронические, это туберкулез, то есть у людей ослабленных такие могут быть проблемы. Это проблема рождения полноценных детей. Страдает репродуктивная система, как у женщин, так и у мужчин. У зале чакання з людзьмі працуюць псіхолагі. Прайшоўшы тэст, чалавек можа даведацца, да якога тыпу курыльшчыка ён адносіцца. Для адных гэта проста забава, для іншых ужо неабходнасць. Зыходзячы з гэтага, спецыялісты вызначаюць ступень никотиновой залежнасці і гатоўнасць адмовы ад згубнай звычкі. Чем более зависим человек, тем сложнее отказаться от курения. Сегодня, в частности, мы можем предложить помощь в определении степени зависимости и готовности от зависимости. А в дальнейшем предлагаем консультации в нашем отделе общественного здоровья, чтобы помочь людям отказаться от такой вредной привычки. Штогод у рэспубліцы ад тытунёвай залежнасці гіне каля 15,5 тысяч чалавек. Спецыялісты лічаць, што барацьба з курэннем у першую чаргу павінна закрануць моладзь, бо лягчэй не пачынаць, чым потым кідаць. Я никогда не курил, считаю, это не имеет смысла. Как бы лучше сходить на стадион, позаниматься спортом, чем выкурить лишнюю сигарету. Беларусь, якая падпісала канвенцыю Сусветнай арганізацыі аховы здароўя па барацьбе супраць тытуню, прымае розныя меры ў гэтым напрамку. У краіне забаронена адкрытая выкладка цыгарэт у гандлёвых аб'ектах. Павялічваецца колькасць месцаў, дзе нельга курыць. Вядзецца барацьба з інавацыйнымі сродкамі дастаўкі нікаціну, электроннымі цыгарэтамі. З 15 мая гэтага года уступіў у сілу рэгламент на тытунёвую прадукцыю, які ўстанаўлівае абавязковыя для прымянення на тэрыторыі мытнага саюза патрабаванні да цыгарэт і да інфармацыі на пачках. Ужо ў наступным годзе 50% папярэдняга і адваротнага бакоў упакоўкі тытунёвых вырабаў будуць займаць папераджальныя малюнкі і надпісы. Ганна Галёта, Сергей Мацевічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».